Лукашенко і Пуцін так і не далі ніводнага каментара датычна двухдзённых перамоваў. Ані фотаздымку, ані відэа, ані заяваў. З Расіі дыктатар адразу паляцеў у вялікае турнэ ў рэгіён усходняй і паўднёва-ўсходняй Азіі, але канкрэтныя краіны не называюцца. У гэты ж самы час кіраўнік следчага камітэту заяўляе, што сілавікі знайшлі ўсіх удзельнікаў пратэстаў 2020 года. А чыноўнікі папярэджваюць, доўгачаканай пенсіі ў асобных рэгіёнах Беларусі праз некалькі гадоў можа і не быць. Пра галоўнае за тыдзень у студыі Белсат цягам гадзіны з вамі Віталь Бабін. Добры вечар, запрашаю ў жывы эфір. Размова мінскага рэжыму пра міралюбівасць, не падмацаваная справамі, падкрэслівае прэзідэнт Украіны. На гэтым тыдні Кіеў праз ультыматум дамогся выключэння сігналу размешчаных у Беларусі рэтранслятораў, якія наводзілі расійскія дроны на Украіну. Не паспелі выдохнуць, як Зеленскі канстатаваў, што маштабная будоўля ваеннай інфраструктуры і мадэрнізацыя дарог да яе не выглядае на міралюбівую палітыку. Юлія Цяльпук працягне. Расія працягвае весці вайну з беларускага кірунку ў двухбаковых стасунках першая сур'ёзная эскалацыя, а Лукашенко раптам высоввае ў краіне абсурдную прапанову адкрыць частку мяжы, каб украінцы, як гэта было спрадвеку, маглі збіраць журавіны на альманскіх болотах. Если они откажутся от этой политики и разрешат переходить в Беларусь, заготавливать грибы, ягоды, пусть заготавливают и продают. Мы этого не боимся. Мы сможем проконтролировать каждого человека, который переместится сюда с добрыми намерениями. Прэзідэнт Украіны патрабаваў ад беларускага узурпатара зусім іншыя праявы добрасуседства – спыніць падтрымку расійскай агрэсіі. І ўпершыню высунуў ультыматум – прыбраць з супольнай мяжы рэтрансляторы, якія карэктуюць расійскія атакі па ўкраінскіх населеных пунктах. Я думаю, што яму тыдня будзе дастаткова гэта зрабіць. Чаму я кажу тыдзень? Таму што цяпер кожны дзень праз гэта гінуць нашыя цывільныя людзі, параненыя дзеці. Калі ён гэтага не зробіць, зробім мы. На чацвёрты дзень ультыматуму выданне з гомельскімі каранямі «Флагшток» напісала, што расійскія БПЛА перасталі лётаць на беларуска-украінскім памежжы. А на пяты дзень Уладзімір Зеленскі пацвердзіў, што ретранслятары прыпынілі сваю работу на тэрыторыі Беларусі. Лукашенко ў гэтыя дні пазбягаў і прыбывання ў Беларусі, і публічных выказванняў. Аднак пасля абвесткі Зеленскага на сустрэчы з губернатарам Маскоўскай вобласці распавёў пра перамовы з украінскім бокам. Если он думает, что можно так вот с нами разговаривать и еще втянуть нас в войну, то он должен понимать, что качество войны мгновенно изменится. У чарговы раз пагражае ядравым ударам, а потым запэўнівае ў міралюбівасці беларусаў і запрашае украінцаў у ягады. На канцы прамовы спецслужбы ў паўднёвай суседкі ў той жа дзень заявілі, што фармуюць дадатковыя брыгады для абароны дзяржаўнай мяжы ад магчымага наступу з тэрыторыі Беларусі. А Уладзімір Зеленскі канстатаваў у пятніцу, што Беларусь актыўна пашырае ваенныя палігоны і базы, здольныя размясціць вялікую колькасць асабовага складу так званай саюзнай арміі. Эти объекты действительно могут использоваться против Украины в рамках, например, проведения некой общевойсковой наступательной операции, очень схожей с той, которую мы видели в 2022 году с территории Беларуси на северные области Украины – Черниговщина, Киевщина. Падобная на тонкі здзек і сітуацыя з адключанымі рэтрансляторамі. У ноч на пятніцу украінскія маніторынгавыя каналы зафіксавалі заход з Беларусі ў жытомірскім напрамку прынамсі 11 беспилотников. Если ретрансляторы внезапно были включены и поддерживали канал связи с российскими дронами, мы это узнаем. Мы это уже, можно сказать, знаем. Если это действительно так, об этом будет заявлено. Если же нет, то можно говорить об использовании классического базового пошагового программирования маршрута полета дрона. Але ў публічным полі рэжым ачышчае атмасферу. Прапагандысцкія СМІ, афіцыйныя тэлеграм-каналы прыбралі некалькі абразлівых для Украіны допісаў і артыкулаў, апублікаваных у дні ультыматуму Зеленскага. Адыёзныя прапагандысты Азаронак і Гігін, аднак, працягнулі распаўсюджваць свае галоўныя наратывы. Вы ретрансляторы видите?
Вот и никто не видит. Только Зеленский видит. Суразмоўцы выдалі, што Зеленскі сам прыдумаў праблему і сам яе перамог. І закінулі здраду лідарам беларускай апозіцыі ў замежжы і іхным аднадумцам. Латушка и Тихановская заниматься таким национальным предательством, я думаю, даже беглые презирают. Просто звать войну на свою землю. Но это не просто падение такое, куда уж падать-то. Это уголовное преступление. Пазіцыя згаданых палітыкаў палягае ў тым, што калі Украіна ударыць па рэтрансляторах ці то па мазырскім НПЗ, які запраўляе расійскі ваенпрам, гэта будзе не агрэсія Кіева супраць Беларусі, а абарона украінскага насельніцтва ад дзеянняў Лукашэнкі. У нацыянальных інтарэсах Беларусі было б захаваць добрыя адносіны паміж беларусамі і украінцамі і не дапусціць большай эскалацыі з боку Беларусі. Тут мы павінны разумець, што Лукашенко на баку Расіі, ён служыць інтарэсам Пуціна, ён гатовы ахвяраваць і беларусамі, і нашай зямлёй, і нашай бяспекай дзеля сваёй асабістай улады. Паводле міжнароднага права аб'екты, якія выкарыстоўваюцца на беларускай тэрыторыі для падтрымання расійскіх баявых дзеянняў супраць Украіны, могуць стаць законнымі ваеннымі мэтамі. Украінцы цалкам маюць права знішчаць на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь ваенныя аб'екты, якія могуць даваць непасрэдную перавагу расійскай арміі на полі боя. Адпаведна, любыя рэтрансляторы в першую чаргу трапляюць пад гэтую катэгорыю. Тое самае і з нафтаперапрацоўчымі заводамі, таму што гэта лагістычная падтрымка. Такі ўдар, аднак, меўся бы разглядацца пры ўмове захавання прынцыпаў неабходнасці, прапарцыйнасці і бяспекі для цывільнага насельніцтва, а таксама з улікам наступстваў. Ми не можемо превентивно атакувати Білорусь. Ми не можемо превентивно атакувати Білорусь, бо адразу ж станем агрэсарамі. Мы павінны гэта ўсведамляць і пралічваць магчымыя рызыкі такой неабдуманай дзейнасці. Напрыклад, мы спрабавалі знішчыць тыя рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі, і раптам гіне нейкі цывільны, напрыклад, грыбнік, загінуў. Гэта будзе агрэсія? Безумоўна. Меркаванні беларусаў падзяліліся, дыскусія абвастрылася. Адныя лічаць, што рэжым павінен спыніць падтрымку Расіі ці атрымаць адказ за суагрэсію. Іншыя катэгарычна супраць. Дапушчэнне ўзроўню сустрэнуць з кветкамі, маўляў, атака запусціць хваляванне, Лукашенка будзе зрынуты. І гэта прывядзе да дэмакратызацыі, фантазія ад адчаю, а не план. Надзея на тое, што Расія настолькі аслабла, што проста будзе моўчкі назіраць за гэтым, занадта заўчасная і небяспечная. Цень рэальнай вайны паставіла пытанне, які сцэнар сёння адпавядае нацыянальным інтарэсам беларусаў. Мяч на баку Лукашэнкі. Калі ён будзе нязменна падтрымліваць расійскую агрэсію, Беларусь з плацдарма для чужой вайны можа ператварыцца ў поле бітвы. Юлія Цельпук, Белсат. Історик і політичний аналітик Олександр Фридман з нами на відеосувязі. Господар Олександр, добрий вечір. Вітаю, господар Віталій. Добрий вечір. Такое гучнае маўчанне з Валдаю. Вось Кацярына Шульман мяркуе, што нешта там такое незвычайнае адбывалася падчас гэтай двухдзённай сустрэчы паміж Пуцінам і Лукашэнкам. Можа быць, абмяркоўвалі нейкія будучыя планы па ўцёкам на выпадак, калі Расія будзе сапраўды прайграваць Украіне. Як вы лічыце? Думаю, все ж таки про ўцёкі яны там асабліва не разважалі. Хутчэй за ўсё гаворка ішла пра то, як Беларусь будзе выкарыстоўвацца ў далейшай вайне Расіі супраць Украіны. Якія там ёсць варыянты, якія магчымасці. Я думаю, што Лукашенко на гэтых перамовах настойваў на тым, каб удзел быў мінімальны, паколькі ён разумее, чаго чакаць у гэтым выпадку, чым можа скончыцца такая эскалацыя. Ну а што тычыцца Пуціна, я думаю, што ён для сябе вырашыў, калі яшчэ даўно вырашыў, калі такая неабходнасць будзе з расійскага пункта гледжання, я думаю, што яны паспрабуюць Беларусю зноў скарыстацца, тым больш вопыт адпаведны ў іх ёсць, гэта вопыт 2022 году. Я б не выключаў, што там яшчэ ішло абмеркаванне тых прапановаў, якія выказвае Зеленскі. Ён нават сам пацвердзіў, што да Расіі будуць данесены новыя украінскія прапановы
пра перамовы. Ну і калі Лукашенко сапраўды мае рацыю, і ў яго была сустрэча з украінскімі прадстаўнікамі, ён жа пра гэта казаў, дык не трэба выключаць, што і падчас гэтай сустрэчы ён атрымаў нейкія украінскія прапановы і проста павёз іх на Валдай у якасці свайго кшталту паштальёна. Гэтую версію, напрыклад, выказвае нямецкі канал НТВ. Ну я б і не выключаў, і сам характар сустрэчы, вось гэтай таямніцы вакол гэтай сустрэчы, тое, што не было ніякай інфармацыі і не было ніякіх фотаздымкаў, не было ніякіх выказванняў, і потом Лукашенко адразу распачаў гэтыя перамовы, потым з'ехаў, і нават не кажуць, куды ён дакладна накіраваўся. Увесь гэты таямнічы характар, ну ён можа сведчыць пра тое, што абмеркаванне было вось такім сур'ёзным і, напэўна, непростым. Прадстаўнікі Владзіміра Зеленскага на сустрэчы з Александром Лукашенком у Менску маглі намекнуць кіраўніку Беларусі пра нейкі новы ультыматум, пра нейкія новыя свае ўмовы, якія можа Кіеў паставіць перад Менскам? Я думаю, што тое, што мы назіраем апошнім часам, і тыя выказванні, які рабіў Зеленскі зараз, яшчэ і ультыматум, гэта з аднаго боку і псіхалагічная вайна, якую Украіна вядзе супраць рэжыму Лукашэнкі, і досыць паспяхова, трэба сказаць, вядзе, а з іншага боку ім было патрэбна зразумець, у якім стане знаходзіцца Лукашенка, што ён гатовы рабіць, як ён будзе сябе паводзіць, і адпаведную інфармацыю яны атрымалі. Напэўна, у іх ёсць куды больш інфармацыі, чым тая інфармацыя, якой мы валодаем. Па-першае, Украіна ёсць адказы на 3 галоўных пытання. Першае пытанне, што з гэтымі рэтрансляторамі насамрэч было? Які былі гэтыя рэтрансляторы, у якім стане яны зараз знаходзяцца? Гэта першы момант. Другі момант, калі адключыў, дык адключыў Лукашенко сам, альбо ўсё ж такі, трэцяе пытанне, адключыў яшчэ і з дазволу Расіі. Калі адключыў сам насуперак волі Расійскай Федэрацыі, то сапраўды становіцца цікава. Калі ўсё ж такі выканаў гэта пасля перамоваў з Расіяй, са згоды Расіі, гэта трошкі іншая гісторыя. Я думаю, што з адказаў на гэтыя пытанні будзе выбудоўвацца далейшая стратэгія паводзінаў Украіны ў адносінах да Лукашэнкі. Тое, што там хапае рашучасці, гэта відавочна, трэба толькі паглядзець на тыя ўдары, якія яны наносяць па тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Ну яны бачаць, што Лукашенко да эскалацыі не гатовы, што тыя заявы, якія ён робіць, і тыя пагрозы, яны ў прынцыпе пустыя. Іншая справа, калі ты можаш пагражаць, калі сапраўды ты можаш нешта выканаць. А тое, што там Лукашенко кажа пра нейкую новую якасць вайны, ну прабачце, Украіна наносіць удары па сталіцы Расійскай Федэрацыі. Ну і што гэта прыводзіць да таго, што гэтая вайна выходзіць на якасна новы ўзровень. Ну хто можа сур'ёзна ўспрымаць словы Лукашэнкі, што праз удары праз нейкім рэтрансляторам раптам вайна выйдзе на якасна новы ўзровень. Што ядзерная зброя будзе прыменена, альбо арэшнік будзе прыменены. Ну гэта выглядае несур'ёзна. Так што Украіна пабачыла, Лукашенко боится эскалации, Лукашенко боится войны, Лукашенко готовы выконваць ультыматумы. Ну калі ён вядзе сябе такім чынам, ну гэта фактычна запрашэнне да далейшага ціску. Я думаю, што сапраўдны украінскі ціск нас яшчэ чакае. Гэта значыць, што Украіна будзе падвышаць стаўкі, ці гэта значыць, што Лукашенко таксама можа рызыкнуць у нейкі момант, ну і падвысіць таксама стаўкі. Ці ёсць у яго нейкія козыры супраць Кіева, на ваш погляд? Асабліва яго няма, бо ён ведае, што калі ён будзе падвышаць ставкі, калі ён будзе рызыкаваць, калі ён паспрабуе там нанесці нейкія удары па тэрыторыі Украіны, но ён жа атрымаў фактычна адказ гэтымі днямі ад распрацоўніка новай украінскай зброі кампаніі Firepoint Дениса Штылермана, які кажа, ну вось у нас ёсць магчымасці, я думаю, што ён не перабольшвае, ёсць магчымасці нанесці такі удар, які сапраўды будзе мець вельмі сур'ёзныя наступствы для Беларусі. Да і сам Лукашенко гэта падкрэсліў, ён гэта разумее. Таму я думаю, што ён будзе рабіць усё, каб вось да такой эскалацыі справа не дайшло. Адзінае, што ён можа насапраўды зрабіць у гэтым кантэксце, гэта прасоўваць той наратыв, но пакуль гэтага не адбываецца, што ён сам прыняў гэтае рашэнне. Бо гэтае рашэнне, вось гэтае паводзіны Лукашэнкі, яны прывялі да таго, што некаторыя
некаторыя заходнія выданні, яны прынамсі гэтае пытанне паднялі. Вось мы так лічылі, што Лукашенко гэта марыянетка, што Лукашенко цалкам выконвае расійскія загады, а вось глядзіце, а вось ён пайшоў на гэты ультыматум. Ну, яны проста сыходзяць з таго, што Лукашенко зрабіў гэта сам. Я б не выключаў, што ў яго былі адпаведныя кансультацыі з Расіяй. Ну, можа, яны і без энтузіазму ўспрынялі гэты крок, але пакуль, прынамсі, пакуль не выглядае, што адносіны паміж Мінскам і Масквой апошнім часам істотна сапсаваліся. Атрымоўваецца, што суб'ектнасць Лукашэнкі ў вачах Кіева, ну і Масквы ў нейкім сэнсе падвышаецца. Тым часам у вачах беларусаў, ну, падаецца, што Лукашенко ўжо не такі моцны арэшак, як раней быў, калі ён мог раскідвацца сваімі заявамі, пагрозамі, ультыматумамі на адрес афіцыйнага Кіеву. Цяпер ідзе, дае заднюю, нават сабраўся ў нейкую доўгатэрміновую камандзіроўку і, дарэчы, паляцеў туды, хаця папярэдзіў яшчэ перад тым, як Уладзімір Зеленскі аб'явіў, што ультыматум Лукашенка выканаў. Як гэта выглядае, спадар Александра? Ну, разумееце, там просто была ў 22-23 годзе справа іншая, і заходнія краіны, яны вельмі сур'ёзна падкрэслівалі, што яны не жадаюць, асабліва еўрапейскія краіны, распаўсюджвання вайны на тэрыторыю Беларусі. Прынамсі, ў 22 годзе гэта было. Зараз усё ж такі іншая сітуацыя. Тут вось досыць красамоўна было тое, што еўрапейскай і амерыканскай рэакцыі на ультыматум Зеленскага, ну, яна была з еўрапейскага боку, яна была вельмі стрыманая, і ад прадстаўніцы еўрапейскай камісіі, то бок не выказваліся ні ўрады Францыі, ні Германіі, ні Великабрытаніі і іншых краінаў. То бок рэакцыя была прыкладна такая. Ну вось тое, што там адбываецца, тое адбываецца. Мы тут нічога асаблівага не бачым. То бок альбо яны ўпэўнены ў тым, што Лукашенко на эскалацыю не пойдзе, што нічога радыкальнага тут чакаць не трэба, нават калі Украіна будзе наносіць гэтыя удары, альбо яны былі ўпэўнены ў тым, што ўсё з украінскага боку абмяжуецца вось менавіта гэтай псіхалагічнай аперацыі. Ну, пытанне адкрытае. Мы ведаем пакуль вельмі мала, каб сур'ёзна на яго адказваць. Калі браць гэтую паездку, якую Лукашенко накіраваўся, ну, выглядае так, што яна была задоўга прапрацаваная, і яму трэба было ўсё ж такі досыць спакойна паехаць. Ну, а каб паехаць, трэба, каб і сітуацыя ў Беларусі была больш-менш спакойная. Я думаю, што калі быў нейкі украінскі удар, ну так нікуды б ён паехаць відавочна не змог. Калі сапраўды гэта так, што 25-го, ўжо ў панядзелак, 22-го, прабачце, ў панядзелак яны там усё адключылі, то відавочна, што першы крок, які Лукашенко зрабіў, гэта крок па дээскалацыі. Я выконваю галоўнае украінскае патрабаванне, тым самым я раблю ўсё тое, каб удара украінскага не было, каб Украіна не пайшла на эскалацыю, ну а далей ужо буду вырашаць гэтыя пытанні. І з Пуціным, таму і размовы, якія кантакты у яго былі з расійскімі прадстаўнікамі, а потым і гэтыя таемныя перамовы з Пуціным, мы не ведаем, да чаго яны там дамовіліся ці не дамовіліся, ну на дадзены момант відавочна пагрозы удара па тэрыторыі Беларусі няма, ну таму Лукашенко і направіўся ў гэтую камандзіроўку. Спадар Александр, напэўна, вы заўважылі, што вось гэты ультыматум Зеленскага фактычна падзяліў беларусаў. Прынамсі, у замежжы, у сацыяльных сетках гэта было заўважна на два лагеры, якія трымаліся свае пазіцыі вельмі так моцна. Адныя даказвалі, што Украіна мае поўнае права наносіць удары па тэрыторыі Беларусі па нафтаперапрацоўчым заводам, бо Беларусь суагрэсарка, Лукашенко з'яўляецца марыянеткай Пуціна. Іншыя указваюць на тое, што тут все не так адназначна, і больш за тое, што гэта будзе расцэньвацца як агрэсія супраць суверэннай дзяржавы, супраць Рэспублікі Беларусь. Чаму ўвогуле гэта пытанне вось настолькі востра сапраўды паставіла вось гэты рубеж паміж рознымі пунктамі гледжання адносна вось гэтага ультыматуму Уладзіміра Зеленскага Александру Лукашэнку?
Ну, калі казаць ужо пра агрэсію і іншыя моманты, звязаныя з міжнародным правам, ну, канешне, гэта па меншай меры спрэчная была б акцыя з боку Украіны, але пытанне не ў міжнародным праве. Мы ж бачым, як зараз розныя краіны ставяцца да міжнароднага права. І я думаю, што гэта не той аргумент, які нейкім чынам сур'ёзна ўплывае на тыя ці іншыя рашэнні украінскага ўраду. Мы ж бачым, што яны працуюць супраць Расіі ў розных кропках гэтага свету, нават у Афрыцы. Так што калі яны палічаць патрэбным, яны гэта зробяць і асабліва звяртаць увагу на міжнароднае права не будуць. Што тычыцца рэакцыі беларускай супольнасці па-за межамі, дык яна ў прынцыпе чаканая. І тое, што яна абвостраная, звязаная з тым, што вось зараз на гэтым тыдні абмяркоўваліся пытанні вайны ў адносінах да Беларусі не на тэарэтычным узроўні. Усё, што мы бачылі там з 22-го году, што можа зрабіць полк Каліноўскага, што, напрыклад, пачне адбывацца ў Беларусі, калі беларускія войскі будуць задзейнічаны ў вайне, іншае. Гэта былі ўсё такія тэарэтычныя дыскусіі, дзе было зразумела, ну, пакуль гэты сцэнарый, верагоднасць яго, ну, яны не асабліва верагодныя. Зараз гэта была ўжо абсалютна рэальная гісторыя, і перспектыва таго, што вайна можа перакінуцца на тэрыторыю Беларусі, яна была ўжо вось перад вачыма. І тое, што ў такі момант разгарнулася гэтая дыскусія паміж тымі, хто хоча зрабіць лічыць патрэбным зрабіць усё, каб вайна на тэрыторыю Беларусі не перакінулася, калі галоўная мэта, каб не было вайны на тэрыторыі Беларусі. Гэта людзі з аднаго пункта, вось яны для сябе вырашылі, што вось мы прыйшлі да такого моманту, калі інтарэсы Украіны і інтарэсы беларускай дэмакратычнай супольнасці ў гэтай вайне не супадаюць. З другога боку, тыя людзі, якія аргументавалі, што Украіна цалкам мае рацыю гэта зрабіць, ну, яны больш сябе атаясамляюць з украінскімі інтарэсамі. Вось нават тая аргументацыя, якую вы прыводзілі ў сюжэце. Гэта ж аргументацыя не наконт таго, што вось з пункта гледжання, што будзе з Беларусю, гэта хутчэй аргументацыя з такога боку, ці мае Украіна, скажем так, маральнае права так дзейнічаць у сённяшніх умовах. Што тычыцца ўсіх гэтых розных пытанняў, ці можа, напрыклад, перанос вайны на тэрыторыю Беларусі прывесці да дэмакратычных зменаў, да нейкіх сур'ёзных станоўчых зменаў у Беларусі, то я магу сказаць, што я прыватнасці стаўлюся да гэтага вельмі, вельмі скептычна. Так ёсць, спадар Александр. Дзякуй вялікі за гэту размову. Палітычны аналітык і гісторык Александр Фрыдман быў з намі на відэасувязі. І ў працяг тэмы расійска-беларускіх дачыненняў паліўны крызіс у Расіі набірае абароты пасля удараў ЗСУ па найбуйнейшых прадпрыемствах галіны. Краіна-агрэсарка вымушаная шукаць паліва на вонкавых рынках. Што прынясе расійскі паліўны крызіс беларускай эканоміцы? І ці не перакінецца дэфіцыт бензіну на айчынныя запраўкі? Глядзім у матэрыяле Александра Баразенкі. Пасля серыі паспяховых удараў украінскіх дронаў па расійскіх НПЗ суседняя краіна сутыкнулася з сур'ёзным паліўным крызісам. Кошты ўзносяцца ў неба, як накрыўка ад рэзервуару нафтаперапрацоўчага заводу ў Капотні, а перспектывы аднаўлення ранейшых магутнасцяў пакрытыя густым дымам ад украінскіх дронавых атак. І пакуль у Крамлі спрабуюць выглядаць непахісна, взяли на вооружение тактику нанесения ударов по нашим гражданским объектам, по гражданской инфраструктуре, пытаются создать проблемы с обеспечением энергоресурсами, повлиять на туристический сезон. Простыя жыхары Расіі выглядае блізкія да панікі. Паліўны дэфіцыт прыйшоў у абсалютную большасць рэгіёнаў краіны, а там, дзе бензін усё ж з'яўляецца, кошты паказваюць рост на больш як 20%. Бензина нет в Москве. Слушайте, это даже звучит как какой-то сюрреализм просто. Я вот сейчас объехала несколько заправок. Они реально закрыты, к колонкам нельзя подъехать. Ребят, все дно пробито. Короче, ситуация такая. Заезжаю на заправку, 40 литров максимум для физических лиц. Суточная норма. Для юридических лиц 80 литров. Все.
Згодна з інфармацыяй Reuters, у выніку украінскіх удараў перапрацоўванне нафтапрадуктаў у Расіі упала на чвэрць. Цяпер краіна-агрэсарка можа забяспечыць толькі каля 80% уласных патрэбаў. Залагодзіць крызіс пастанавілі праз імпарт паліва, у тым ліку з Беларусі. Дастава айчынных нафтапрадуктаў цягам чэрвеня павялічылася ўтрая. Адна з мераў, якая там крыху можа дапамагчы расійскаму паліўнаму рынку. Відавочна, што адна толькі Беларусь, расійскі паліўны рынок ніяк не выратуе. Мы можам, наш бензін, ён можа выкарыстоўвацца, каб, збіваць напружанасць у канкрэтных рэгіёнах. На Москву можам, напрыклад, пастаўляць, маскоўскі НПЗ пацярпеў, чаму туды не пастаўляць беларускі бензін, гэта досыць зручна, недалёка і ёсць усе ўмовы. Каб кампенсаваць розніцу коштаў, расійскі ўрад нават разглядае магчымасць распаўсюдзіць на кампаніі імпарцёраў дзяржаўныя датацыі для вытворцаў бензіну. Раней Расія плаціла сотні мільярдаў сваім кампаніям у месяц, каб кошты на бензін не раслі, а цяпер яшчэ трэба будзе плаціць сотні мільярдаў чужым кампаніям у месяц, каб кошты не раслі. І пытанне, а дзе ж яны возьмуць усе гэтыя сотні мільярдаў, калі ў расійскім бюджэце ўжо зараз дэфіцыт больше, чым быў за ўвесь мінулы год, а ў мінулым годзе яны казалі, што гэта катастрафічны дэфіцыт. Падвышаны попыт з боку ўсходняга суседа абяцае беларускім НПЗ дадатковыя прыбыткі. Аднак ці не прывядзе ён да сітуацыі, калі заводы ў Мазыры і Наваполацку цалкам пераарыентуюцца на расійскі рынак, а айчынных спажыўцоў будуць чакаць чэргі на запраўках. Цяпер магутнасці двух айчынных прадпрыемстваў дазваляюць выпрацоўваць штомесяц каля 350 тысячаў тонаў паліва. З іх каля 80-100 тысячаў патрэбныя на ўнутраным рынку. З пачаткам уборачнай гэтая лічба ўзрасце яшчэ больш. Пры гэтым Расія разлічвае атрымліваць ад Беларусі прыкладна 300 тысячаў тонаў штомесяц. Вось тут пытанне, ці не паставіць нас у сітуацыю нейкага ультыматуму, таму што сёння мы бачым, што ультыматумы працуюць супраць Беларусі, як з боку Украіны, але і таксама і Расія можа паставіць гэты ультыматум, што яна не будзе пастаўляць нафту, напрыклад, каб Беларусь нешта перарабляла гэтую нафту і прадавала на экспарце на ўнутраным рынку, калі мы не будзем пастаўляць неабходныя аб'ёмы. І пакуль на ўзроўні ўрадаў узгадняюць аб'ёмы продажаў, расійскія аўтааматары развязваюць для сябе праблему найпрасцейшым метадам. Едуць у Беларусь па бензін. Рэакцыя Менску не прымусіла сябе чакаць. Магілёўскія праваабаронцы з Майда і тым паведамляюць, сілавікі пачалі пільна правяраць багажнікі на выездзе ў Расію. Шукаюць перавышэння дазволенага аб'ёму бензіну ў каністрах. У якасці яшчэ адной ахоўнай захады можна разглядаць і падвышэнне з серады коштаў паліва на запраўках на 1 копейку. Беларускія ўлады ўжо прэвентыўна рыхтуюцца да таго, што гэтыя бензавозы з Расіі, то бок пакуль што няма ж гэтай як масавая з'ява, яны не едуць масава, не скупляюць, але яны прэвентыўна рыхтуюцца да таго, што гэтыя бензавозы з Расіі паедуць на беларускія запраўкі і будуць там скупаць бензін, то бок братэрствам, а свой бензін лепей прыхаваць, каб ён табе застаўся. Ці застанецца гэтае падвышэнне коштаў адзінкавым? Ці Белнафтахім працягне падымаць унутраныя кошты, каб адбіць ва ўсходніх суседзяў ахвоту вывозіць з краіны бензін? У канцэрне не паведамілі. Александр Баразенко, Белсат. Усе ўдзельнікі і арганізатары масавых пратэстаў 2020 года атрымалі прававую ацэнку следчага камітэту. Гэтак заявіў кіраўнік установы Константин Бычак падчас выступу на міжнародным юрыдычным форуме ў Санкт-Петербургу. А самі пратэсты Бычак назваў каляровай рэвалюцыяй. Падзеі 2020 года, паводле Бычка, сталі сур'ёзным выпрабаваннем для ўсяго дзяржаўнага апарату. Але, маўляў, следчыя вытрымалі гэты ціск і выканалі свой абавязак. Сярод дасягненняў следчага камітэту ён адзначыў стварэнне інстытуту спецыяльнага вядзення і крымінальны пераслед тых, хто з'ехаў з Беларусі, а таксама працу дзеля канфіскацыі маёмасці і даходу вінаватых. Каб быць гатовымі перадухіліць магчымыя пратэсты, 28 траўня сумесна з расійскімі калегамі следчы камітэт правёў вучэнні. На палігоне Белая Лужа ў Менскай вобласці прайгравалася сітуацыя ўзброенага захопу населенага пункту і яго наступнага вызвалення. Паводле Бычка, расійскія ўдзельнікі вучэнняў мелі рэальны баявы досвед.
Што да мірных пратэстаў у Беларусі ў 2020 годзе, то летась выйшаў тэрмін прыцягнення за ўдзел у іх паводле народнага 342 артыкулу крымінальнага кодексу. Але ў следчых усё яшчэ застаецца магчымасць заводзіць крымінальныя справы паводле 293 артыкулу масавыя беспарадкі. Там тэрмін даўніны складае 10 гадоў. У нашай студыі з'явіўся Валентин Стефанович, праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна», былы палітвязень. Добрый вечар, спадар Валентин. Добрый вечар. Ці вы верыце у гэтую статыстыку, у гэтыя словы, якія агучыў старшыня следчага камітэту? Ну, мне падаецца, ён выдае жаданае за тое, што мы маем насамрэч. Я не думаю, што сапраўды ўсім удзельнікам тых падзеяў была дана прававая ацэнка. То есть, я так разумею, маецца на ўвазе і крымінальны пераслед, і адміністратыўны пераслед. Таму што мы памятаем, што ў Менску аднамаментна выходзіла на вуліцы больш за 100 000 чалавек. То есть это азначае, што больш за 100 000 чалавек мусілі б зараз быць пакараныя за ўдзел гэтых дэманстрацыях. Але мне падаецца, што тут цікава в прынцыпе сама гэтая заява і як яе ацэньваць, з якога пункту гледжання. Ці гэта ўжо заява на тое, што мы ставім кропку і, маўляў, мы ўсіх знайшлі, ўсіх пакаралі, і такім чынам перагортваем гэтую старонку, і мы гатовыя да далейшых нейкіх там дыялогаў і так далей. Альбо, можа быць, это просто такая справаздача сілавікоў аб прадзеленай рабоце паспяховай. Магчыма, таксама, што чакаюць у Менску Джона Коула, і трэба паказаць, што мы ўжо з тэмамі палітвязняў закрываем. 20-й год для нас пройдзеная старонка. Разам з тым рэпрэсіі працягваюцца, затрыманне працягваюцца, спадар Валентин. Замест 342 артыкулу цяпер часамі следчыя пачынаюць справы па 293 артыкулу. Масавыя закалоты. Бо па першым гэтым, па народным артыкулу ўжо тэрмін даўніны мінае. 5 гадоў, ўжо 6-й год. А чым яны адрозніваюцца? У якіх выпадках могуць распачаць крымінальную справу па 293 артыкуле? Ну, з таго, што я назіраў там, у месцах пазбаўлення волі, падыход такі, што 342 в асноўным выкарыстоўвалі так званыя, як іх называлі, пешаходы. Дастаткова была фотаздымка чалавека на праезнай частцы падчас гэтых сходаў, і яго прыцягвалі да крымінальнай адказнасці, таму што ён супольна з іншымі перашкаджаў руху транспарта, блакаваў працу установаў, якіх там гандлёвых і так далей. 293 в асноўным выкарыстоўвалі, калі людзі здзяйснялі больш нейкія актыўныя дзеянні. Гэта, як правіла, удзельнікі сутыкненняў з міліцыяй, удзельнікі пабудовы барыкадаў нейкіх, такого кшталту дзеяння, яны ўжо кваліфікаваліся як менавіта ўдзел у масавых беспарадках. Гэта ўжо больш цяжкі артыкул, і сапраўды там тэрміны даўніны большыя. Але я па маіх назіраннях сказаў бы так, што непасрэдных удзельнікаў акцыяў зараз все меней і меней ўжо там знаходзяцца. Апошнія людзі, якія прыязджалі ў калоніі, гэта былі в асноўным людзі, якія траплялі за данаты, за тое, што аказвалі дапамогу іншым вязням, пераводзілі грошы нейкія, калі людзі знаходзіліся ў турмах. Вось такіх людзей зараз ужо пераследуюцца, непасрэдных удзельнікаў тых падзеяў. А як вы думаеце, чаму все-таки вырашылі не працягваць тэрмін даўніны? Ну, напрыклад, все ж таки, вяртаешся ты там з-за мяжы, ўзялі у цябе тэлефон, знайшлі фотаздымак з 20-го году. Ну, як тут крыміналку не прышыць? Ну, я бы тут перасцярог людзей ад такога стаўлення, што, маўляў, тэрміны даўніны скончыліся, я магу зараз спакойна паехаць. Ну, па-першае, тэрміны даўніны прыпыняюцца, калі чалавек скрыўся ад органу крымінальнага пераследу. То есть, калі ён ведаў пра ўзбуджаную крымінальную справу і з'ехаў, то ў такім разе крымінальныя тэрміны проста прыпыняюцца і аднаўляюцца пасля ягонага затрымання. То есть, яны як бы дзейнічаюць, можна сказаць, толькі в спячым рэжыме такім. А па-другое, зараз ўлада вельмі актыўна выкарыстоўваць так званыя антытэрарыстычныя, антыэкстрэмісцкія артыкулы. То есть, гэта каментары ў інтэрнэце, які захоўвае як бы ту гісторыю. Гэта нейкія пераводы грошай на нейкія арганізацыі дапамогі, кшталту Buy Help, Buy Soul. І тут уже не важна, калі мы гэта рабілі. Яны прымяняюць закон заднім числом, то есть, калі чалавек это рабіў, это еще не было экстрэмісцкай арганізацыі, праз 2 гады ее таковой прызналі, а чалавека все адно прыцягваюць да адказнасці. Бычак таксама заявіў, што беларускія следчыя адпрацоўваюць алгарытмы дзеянняў, зацытую, ва ўмовах максімальна набліжаных да баявых дзеянняў разам з расійскімі калегамі. Нават там правялі рэпетыцыю, як яны захопліваюць, хтосьці захоплівае гарадок, і вось яны вызваляюць.
Чаму праз 6 гадоў працягваецца гэты вось страх сістэмы перад пратэстамі? Ну, просто логіка тут звычайная, як бы моц уздзеяння спараджае моц супрацьдзеяння. Падзеі 2020 года яны былі экстраардынарнымі ў гісторыі Беларусі. Такога не было дагэтуль. І я магу тут з поўнай адказнасцю пра гэта сказаць, таму што я памятаю этой падзеі там яшчэ з 90-х гадоў. Гэта немагчыма параўнаць ні з чым. Вось, таму ўлады, канешне, перапалохаліся такіх падзеяў. Я думаю, што гаспадар Лукашенко перажыў асабіста вельмі вялікі стрэс. Ну, калі цябе пасылаюць на заводзе там вядомым накірунку, это ж не здараецца кожны дзень. Я думаю, што, можа быць, ён думаў, што яго ўсё яшчэ любяць, а тут, аказваецца, вось так. Але вы заўважылі, што апошнім часам вось гэтыя вучэнні мус увесь час праводзіць па разгону пратэстаў. Гэта ж, ну, звыкла было ў нас звязана з тым, што набліжалася нейкая выбарчая кампанія, так? І тады ўлады меркавалі, што патэнцыйна могуць людзі пратэставаць. Зараз такіх ніякіх, ну, перадпасылак няма. Ці ўсё ж такі ёсць? Ну, мне на гэта, мабыць, цяжка адказаць, таму што я не быў дома апошнія 5 гадоў, і, на жаль, так атрымалася, што я домой не вярнуўся. Вось. І якія настроі зараз у беларускім грамадстве, як бы, не будучы ў краіне, троху цяжка сказаць, ты не адчуваеш гэтага, няма адчування. Але я думаю, што ўлады перастрахоўваюцца ў любым выпадку, таму што яны разумеюць, што сацыяльнага кантракта больш няма. То есть ён уже не працуе. І утрымаць сітуацыю можна толькі за кошт страха, сілы і так далей. А вось тое, што зараз адбываецца вакол стасункаў паміж Кіевам і Менскам, вось гэта сітуацыя, калі ультыматум Владзіміра Зеленскага, ну, шмат каго, можа быць, там натхніў, што нейкія перамены ў Беларусі, маўляў, могуць быць, што яны, прынамсі, могуць паспрыяць гэтаму. Ці вось гэты палітычны чыннік таксама можа ўплываць на адчуванне таго, што, ну, беларусы могуць выйсці нейкім чынам супраць Лукашэнкі, супраць дыктатуры. І вот улады такім чынам ужо рыхтуюць, як бы, сілавікоў на тое, каб гэтыя пратэсты падаўляць. Верагодна, таму што такого кшталту падзеі, як некія баявыя дзеянні, гэта заўсёды такая турбулентнасць вялікая геапалітычная, і ніхто не можа з дакладнасцю сказаць, як павернецца сітуацыя ўнутры краіны. Канешне, не хацелася б такога развіцця падзею, таму што я асабіста ў страшным сне не хачу бачыць тое, што Беларусь прыйдзе вайна. Вось. Але ўлады адчуваюць сябе няпэўна, это адназначна. І мы бачым гэта па рэакцыі Лукашэнкі на той жа ультыматум Зеленскага, і ён разумее сам тое, што гэта не лепшае развіццё падзеяў, калі такое пачнецца. Для яго асабіста. Разам з тым, вязні застаюцца ў беларускіх вязніцах. Вось па дадзеным на сённяшні дзень 852 чалавека, паводле дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясна». Алесь Бяляцкі кажа, што не менш за 100 тысяч чалавекаў беларусаў прайшлі праз рэпрэсіі, і што самае цяжкае зараз у гэтай сітуацыі, пакуль чакаюць наступнага прыезду амерыканскіх прадстаўнікоў у Менск, каб гэтыя перамовы маглі прывесці да чарговага вызвалення. У Беларусі і так вядома, што гэтыя турмы ўсе катавальні, але ў такія спякотныя дні асабліва, то бок гэта такая праблема, якая стаіць сёння перад нашымі вязнямі, бо знаходжанне за кратамі ў такія спякотныя дні, як зараз, ну, сапраўды з'яўляюцца вельмі страшнымі, і ёсць сведчанне былога палітвязня Ігора Лосіка. Давайте яго паслухаем і вернемся да нашай размовы. Год таму гэтымі днямі я знаходзіўся ў СІЗА КДБ. Умовы ў камерах амерыканкі ў спякоту вам проста не перадаць. Душагубка, гэта яшчэ мякка сказана. У 4-мясцовай камеры нас было 7. На вуліцу адчыненая толькі невялікая фортачка. У калідор адтуліна для вентыляцыі заробленая. У камеры па адчуваннях градусаў 40. Прыбіральні няма, стаіць вядро, якое ў такую спякоту проста фаніць, як графітавы стрыжань на ЧАЭС. У нашай першай камеры вода з крана амаль не цячэ, але нават калі і цячэ, то намагаешся часта кранам не карыстацца, таму што пачынаюць цячы сцены. Кіпяцільнікам для гарбаты мы проста перасталі карыстацца, таму што уключыш адзін раз, на падлозе лужыны ад кандэнсату. Ды і памыцца, як на іншых СІЗах, хаця б на прыбіральні немагчыма, прыбіральні няма. Людзі страчваюць прытомнасць, пачынаюцца праблемы з сэрцам. Праз гэтую сітуацыю адміністрацыя дазволіла ставіць у камеры вентылятар, які не сказаць, каб моцна мяняў сітуацыю. Проста ганяе ў радыусе метра гарачае паветра і ўсё.
Ты больш спадзяешся, што дазволяць яго пакідаць уключаным на ноч. Але раптам прыходзіць загад. На ноч розеткі выключаюць праз пажарную бяспеку. Спаць абсалютна немагчыма, прасціна прыляпае да цела. Усё цячэ, усё смярдзіць, усе стогнуць. Сапраўдны рассаднік туберкулёзу. Такая сітуацыя ў камеры пачынаецца прыкладна, калі тэмпература на вуліцы градусы 22 і вышэй. Спадар Валентин, ваш асабісты вопыт пацвярджаецца гэтымі словамі Ігора Лосі? Безумоўна, такого кшталту спёка, як і холад, вельмі цяжка пераносіцца ў месцах пазбаўлення волі. Я амаль 2 гады правёў у Сезана Валадарскага. Умова там, конечно, трошечку лепей, чым апісвае спадар Лёсак в СІЗО КДБ, таму што там прыбіральня была. У адрозненасці за КДБ. Але спёка, гэта сапраўды вельмі цяжкае выпрабаванне, няма паветра, няма чым дыхаць. Вентылятары ў нас быў, ён быў дазволены, але сапраўды ён проста ганяе вот это вот гарачае спякотнае паветра па камеры, і ты проста не маеш нікуды магчымасцю падзецца. Ты проста там знаходзішся, і это вельмі цяжка сапраўды. Некія міжнародныя арганізацыі, якія маюць ўсё ж такі магчымасць зазіраць у гэтыя турмы і якія могуць перадаць інфармацыю, у тым ліку праваабаронцаў, фіксуюць такія выпадкі цяпер? Ці гэта ў асноўным праз сведчанне былых палітвязняў, якія проста не могуць ніяк паўплываць на гэтую сітуацыю? В асноўным, канешне, гэта сведчанне былых палітвязняў, таму што патрапіць прадстаўнікам незалежных міжнародных структураў праваабарончых у нашу пенітэнцыярную сістэму фактычна немагчыма на сёння. Як і ўнутраным праваабаронцаў, якіх там і няма зараз у Беларусі. Ёсць так званыя наглядальныя камісіі пры ўпраўленнях юстыцыі аблвыканкамаў, але мы все разумеем, што гэта проста такі дэкаратыўны орган, які ўваходзіць рознага кшталту ветэраны, там, труда, МВД или еще чагосьці. Я, дарэчы, за ўвесь час знаходжання в этой сістэме я іх і не бачу ніводнага разу. Яны ні на што не ўплываюць і не збіраецца ні на што ўплываць. Таму натуральна, што ўсе сведчанні мы атрымліваем ад першых, як кажуць, вуснаў саміх вязняў, якія там былі, якія ўсё гэта прайшлі. Потому что сістэма застаецца закрытая для грамадскага кантролю. Спадар Валентин, і вось калі вяртацца да гэтых лічбаў, агучаных праваабарончым цэнтрам «Вясна», прынамсі нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім, не меней за 100 тысяч беларусаў з 2020 года прайшло праз рэпрэсіі. Ініцыятыва «Белпол» увогуле падае 500 тысяч. На што абапіраюцца праваабаронцы, калі называюць такія лічбы? Сапраўды ўражваюць яны? Тут трэба разумець, што пераслед ён рознага кшталту і рознага характару. Калі мы гаворым пра крымінальны пераслед, то не менш больш 4000 чалавек атрымалі статус палітычных зняволеных за гэты час. То есть это якія людзі, якія знаходзіліся ў месцах пазбаўлення волі нейкі перыяд часу ці знаходзяцца зараз. Агулам больш за 8000 былі фігурантамі крымінальных спраў. Але калі мы бярем разам з адміністратыўнымі арыштамі за гэты перыяд, звальненнем з працы, ператрусы і некага кшталту іншы ціск на людзей, то в прынцыпе гэта можа сягаць да 100 тысяч, я лічу, это абсалютна такая, можа быць і непоўная лічба. Тут трэба сказаць, што маштабы рэпрэсій на сённяшні дзень такія, што мы нават не можам дакладна палічыць іх. В адрозненне ад папярэдніх гадоў, калі мы сапраўды там адсочвалі кожнага чалавека, лёс кожнага чалавека, то зараз мы далёка не ўсё ведаем, скажем так. Чаму ўлады не зацікаўлены ў спыненні рэпрэсіяў? Мы пакуль што нават кажучы пра амерыканскі трак гэтага не назіраем. До беларускім уладам, мне здаецца, калі яны сапраўды сур'ёз жадаюць размаўляць пра зняццё санкцыяў, трэба дэманстраваць нейкі прагрэс. А прагрэс дэманструецца толькі пры абнуленні спісаў палітвязняў і адсутнасці такавых у турмах, в прынцыпе. Таму мы казалі і кажам пра тое, што недастаткова толькі вызваляць адных палітвязняў і сядзіць на іх месца іншых. Трэба спыніць рэпрэсіі цалкам. Трэба, каб было проста 0 палітвязняў у турмах. Нам непрымальна наяўнасць хаця б аднаго чалавека ў вязніцы па палітычных матывах. Чаму беларускія ўлады пакуль гэтага не робяць? Напэўна, яны яшчэ не зусім усвядомілі цяжар гэтых санкцый, я так разумею. Мабыць, няма палітычнага жадання, каб пазбавіцца ад гэтых санкцыяў. Іншага я не разумею, чаму яны так не робяць. Я іншую разумею сітуацыю. Тое, што агучваў прадстаўнік следчага камітэту пра паспяховасць сваёй працы і так далей. Тое, што менавіта на страху і на рэпрэсіях трымаецца сённяшні рэжым палітычны. І ім страшна адпусціць эту сітуацыю. Яны не ведаюць, што гэта будзе потым.
далей. І яны баяцца вярнуцца да тых часоў, калі... Яны фактычна не кантралявалі ўжо сітуацыю. Так, ну, яны яе кантралявалі, але яны баяцца зараз мінімальна некага плюралізма, некай свабоды там, в тых жа сродках масавай інфармацыі, любой свабоды, любое праяўленне, яны яе баяцца. Хоць это культура, хоць это СМІ, хоць некая іншая сфера. Нават беларушчына самая пад забаронай. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Спадарства Валентин Стефанович, праваабаронца з праваабарончага цэнтру «Вясна», былы палітвязень, быў у нашай студыі. Яшчэ адна тэма. У большасці рэгіёнаў не стае грошай на выплаты пенсій. Гэту інфармацыю агучылі ў Міністэрстве працы. У выніку грошы для пенсіянераў умоўна з Горадні ці Салігорску выплачвае меншына. Кіраўнік профільнага ведомства Андрэй Лабовіч патлумачыў гэтую сітуацыю розным узроўнем эканомікі ў кожнай з вобласцяў. Самымі беднымі, паводле Лабовіча, на сённяшні дзень ёсць Віцебская і Магілёўская вобласці. Там узровень датацыі ў фонд сацыяльнай бяспекі насельніцтва складае каля 20%. Акрамя Менскую і Менскай вобласці самастойна могуць выплаціць пенсіі яшчэ 16 адміністрацыйна-тэрытарыяльных адзінак. Што гэта за гарады ці раёны, не ўдакладняецца. Сума датацыі ў фонду сацыяльнай бяспекі з бюджэту штогод расце. Сёлета гэта амаль 2 мільярды рублёў. А ў 2018 годзе было значна менш, каля 1,4 мільярда рублёў. Пры гэтым мэта ўладаў, каб сярэдняя пенсія складала 40% ад сярэдняга заробку. Гэтыя лічбы ўзятыя не проста так. Гэта абавязковы мінімальны паказнік паводле рэкамендацыі Міжнароднай арганізацыі працы. Але дасягнуць такой мэты пакуль што не здолелі. У студзені-красавіку сярэдняя пенсія складала толькі 37% ад сярэдняга заробку. Больш падрабязней гэтую тэму перад эфірам мы абмеркавалі з акадэмічным дырэктарам цэнтру БРОК Львом Львоўскім. Спадар Леў, дзякуй вялікі, што пагадзіліся на размову з намі. У Беларусі адзін з самых такіх высокіх працэнтаў пенсійных узносаў сярод шмат якіх краін, у тым ліку развітых. І чаму тады ўсё адно ўлады прагназуюць, што праз некаторы час асобныя рэгіёны Беларусі будуць не ў стане, в прынцыпе, плаціць людзям пенсію? Ну, собственно, у нас процент большой, потому что у нас большие демографические проблемы. Собственно, вот этот процент, который надо платить, он зависит от простого показателя соотношения там, среднего количества пенсионеров на число людей, которые платят эти отчисления, то есть, ну, грубо говоря, деленное на число людей работоспособного возраста. И то, что у нас происходит в регионах, это такой приквел к тому, что у нас в целом будет происходить в стране в ближайшие там, лет 30. То есть в регионах вот эти процессы, когда демографическая нагрузка, когда молодые уезжают, например, в столицу или в более крупные города, а люди пенсионного возраста остаются, эти процессы они происходят быстрее в малых городах, в регионах, чем в целом по стране. И поэтому вот у нас уже некоторые регионы сталкиваются с тем, что Беларуси еще только предстоит через там, 10, 15, 20 лет. Ці гэта значыць, што, напрыклад, умоўна жыхар Салігорску, якому сёння 30 гадоў, і жыхар Крычава з Магілёўскай вобласці увесь час будуць плаціць гэтыя пенсійныя ўзносы, і вось праз нейкі час, там, праз 30-35 гадоў, гэты Васіль з Салігорску атрымае добрую пенсію, а Уладзімір з Крычава яе агулам не атрымае альбо атрымае мінімальную. Ну нет, такой разницы у нас не будет. У нас скорее у обоих персонажей будут серьезные проблемы с пенсией. Дело все равно не в том, где вы живете в Беларуси, дело в общей обстановке. У нас то, что там пенсионный фонд отдельного города, в нем большой недостаток, а в другом месте там все нормально, это не так сильно важно. У нас все равно идет перераспределение в рамках страны, поэтому за регион проживания можно не так сильно переживать.
Проблема, она скорее в том, что если мы говорим про вот сегодняшних 30-летних, это значит, что вот они пойдут там выходить на пенсию где-то через 30 лет, это как раз середина века, это будет период, где по прогнозам, если текущие тренды сохранятся, у нас будет пик демографической нагрузки. У нас сейчас примерно 4 человека пенсионного возраста на 10 людей трудоспособного возраста, а вот в середине века эта цифра увеличится до 7 или 8 человек пенсионного возраста на, соответственно, 10 человек трудоспособного возраста. И когда у нас сегодняшние работники отчисляют пенсию, они это не себе где-то сберегают. Они эти деньги отдают сегодняшним же пенсионерам. Соответственно, когда они выйдут на пенсию, вот, чтобы собрать на их пенсию, деньги будут собираться с людей, с молодых людей и женщин, которые будут работать тогда, а их будет вот, пропорционально сильно меньше. И там уже вот будут серьезные вопросы. Ну, либо надо будет снижать пенсии, либо как-то еще повышать пенсионный возраст. А у нас повышать пенсионный возраст, ну вот женщинам, наверное, еще есть куда, мужчинам уже некуда. У нас, потому что мужчины живут сильно меньше, чем женщины, примерно в среднем на 10 лет меньше, чем женщины. То есть, если еще повысить пенсионный возраст, у нас просто вот больше половины мужчин не будут до него доживать. Либо еще повышать налоги на, собственно, молодых людей, но это сделает их жизнь более тяжелой, а значит, что они будут либо там пытаться работать в серую, либо пытаться куда-то уехать, где налоги поменьше, либо там большие бюджетные трансферы перенаправлять, то есть тоже там не строить дороги, не обеспечивать, не знаю, больницы, армию, вот направлять на пенсии. Но что-то надо будет делать, и большие проблемы будут. А калі пераняць, напрыклад, вось гэтую накапляльную сістэму, да прыкладу, у шмат якіх еўрапейскіх краінах, у Польшы у той жа ёсць індывідуальныя такія рахункі ИК, ИКЗ, дзе можна, ў прынцыпе, адкладаць самому сабе свайго заробку на пенсію, укладаць гэтыя грошы, напрыклад, у нейкія каштоўныя паперы, у акцыі, у ETF, і пазней, пасля выхаду на пенсію, проста без дадатковых там падаткаў на гэтыя вось працэнты, зняць гэтыя грошы, карыстацца. Чаму ў Беларусі пакуль такая сістэма не прыжылася? Ці ёсць такія ідэі ўвогуле? Такая система, реформа перехода на индивидуальные накопительные счета, это решение проблемы, ну, как минимум для стран, так скажем, более преуспевающих, стран более развитых. В Беларуси можно было бы внедрить эту систему, но когда происходит эта реформа, там есть серьезная проблема, ну, так называемого кассового или финансового разрыва. То есть, если мы деньги вот текущих налогоплательщиков будем отчислять на их личные счета накопительные, то кому-то все еще надо будет обеспечивать текущих пенсионеров. И у нас получается этот разрыв. Вот, собственно, эти реформы во многих постсоветских странах, они происходили вместе с приватизацией еще давно, когда их демографическая ситуация была легче. И приватизация, она частично покрывала вот эту стоимость перехода. У нас это время уже упущено. Переход все еще можно сделать, но теперь это надо будет делать за какие-то кредитные деньги. То есть взять кредит на эту реформу, условно из этого кредита сейчас платить текущим пенсионерам, а потом, по мере того, как эта система вот, перехода на накопительные счета уже войдет в действие, она, собственно, будет гораздо эффективнее, чем наша система солидарная, и потом от излишков накоплений можно возвращать этот долг. Но тут речь идет о больших долгосрочных государственных финансах. У современной Беларуси нету таких возможностей, у текущего белорусского правительства нет таких возможностей. То есть, чтобы эта реформа сработала, нужно много доверия с разных сторон. Нужно, чтобы люди доверяли правительству, даже не просто правительству, а системе. Если вы доверяете просто Александру Лукашенко, это недостаточно. Через 30 лет Александра Лукашенко не будет. Поэтому, если он вам сейчас что-то обещает,
он никак не сможет выполнить. Нужно, чтобы люди доверяли вот прямо какой-то государственной системе, условно, не знаю, партии, правительству, которое вот будет еще ответственно через 30 лет и так далее. То есть первое, это надо, чтобы люди доверяли государству. Второе, это нужно, чтобы в государстве была, ну, хотя бы относительно развита финансовая система, чтобы вот там большие чиновники понимали, как работают финансы. У нас вот недавно был такой пробник пенсионной реформы, так называемый 3+3, когда правительство предложило людям отчислять дополнительные небольшие, там несколько процентов на индивидуальный накопительный счет, и вот это там тоже были налоговые льготы и субсидии и так далее. Но проблема, например, вот в этом пробнике была в том, что все эти деньги инвестировались непонятно кем и непонятно куда в очень плохие активы, которые очень вряд ли вырастут, и, скорее всего, просто правительству там надо будет покрывать. Именно поэтому правительство и не пошло на нормальную реформу, там, не знаю, 10+10, 20+20, потому что, я думаю, они опасались, что им придется полностью компенсировать все эти вклады, которые будут потеряны в ходе этого процесса инвестиций. Ну и третье, это нужно иметь большое доверие между страной и миром. Особенно страной и финансовым миром, то есть чтобы страна могла относительно дешево занимать относительно большие деньги, ну вот под эту связанную реформу, да, гарантировать мировым кредиторам, что мы эти деньги вернем, когда эту реформу сделаем. Сейчас Беларусь находится в состоянии дефолта. Наш Минфин, конечно, объясняет, что мы совершили дефолт из-за санкций, из-за того, что мы не могли платить, но это никого не интересует. Никто там в Париже, в Лиссабоне и так далее не будет разбираться, из-за чего произошел дефолт. У них просто вот в их табличке в Excel условно будет написано: произошел дефолт. По какой причине, это уже никого не интересует. Более того, да, мы, собственно, находимся под санкциями, поэтому мы сейчас можем занимать только у России, только на, скажем, не рыночных, а политических условиях. Даже вот Китай, например, нам не дает в долг. Были попытки размещения белорусских долговых облигаций на китайской бирже, и они закончились ничем. Собственно, нас даже туда не пустили, потому что Китай справедливо сказал, что наши долговые облигации слишком низкого качества, чтобы продаваться на китайской бирже. Поэтому текущее правительство не имеет доверия ни от международных акторов, ни от правительства, и не имеет компетенции, поэтому, к сожалению, вот они и, собственно, и не могут, и не способны ничего такого сделать. Ну, а кроме того, как я уже сказал, это проблема вот государственного исторического масштаба. То есть эта проблема серьезно встанет перед Белоруссией где-то там в 2050-2060 году. А текущее правительство, мне кажется, довольно очевидно вот из планов прогнозовой деятельности, что они в основном строят планы там на 1 год. То, что у нас есть пятилетки, это такой скорее обман зрения. В основном планы у нас строятся на 1 год, вот день простоять до ночи продержаться. И поэтому очевидно, что Александр Лукашенко не собирается править в 2050 году, ну тут как бы уже биологические причины, и поэтому что там будет со страной в середине века, в конце века, ну это очевидно текущему правительству уже не очень-то и интересно. Разам з тым, калі мы глядзім на еўрапейскія краіны, то вось адлічэнні ў пенсійны фонд ствараюць ціск дадаткова на іншыя галіны. Напрыклад, там у Нямецчыне ёсць прыклады, што паколькі сістэма, напрыклад, мясцовай чыгункі не дафінансуецца з бюджэту, бо ідзе нейкае ўліванне грошай у гэты пенсійны фонд, то там спазняюцца цягнікі, не хапае працаўнікоў, альбо, напрыклад, у Польшы ёсць праблема запісацца да спецыялістаў лекараў у бліжэйшы час, вялікія чэргі на ахову, сістэму ахову здароўя, менавіта таму, што сістэма ахову здароўя ў Польшы не дафінансуецца ў належнай ступені. Ці такі ж сцэнар спадар Леў можа чакаць і Беларусь?
Да, я скажу, что то есть это не так, что у всех все хорошо, в том числе в Европе, с пенсионной системой, и вот только у нас проблемы и плохо. На самом деле в Европе есть целый ряд стран, которые находятся в такой же ситуации. Ну, наверное, самая большая из них — это Испания, где тоже солидарная пенсионная система и тоже стареющее население и так далее. Вот. Что будет в Беларуси? В Беларуси мы идем, на самом деле, сразу по всем потенциально кризисным направлениям, вот, одномоментно. Ну, что касается врачей, да, у нас сейчас в Беларуси легко вызвать врача на дом, просто с температурой 39, и все должны приезжать, но это держится уже вот там на героическом подвиге наших медиков. Это нельзя ожидать, что так будет бесконечно. Мы видим, что количество медиков и врачей в Беларуси падает, и они все больше и больше уезжают куда-нибудь за границу. С пенсией, да, мы видим, у нас как бы поддерживают на уровне 40% от средней зарплаты, но это требует все больше и больше субсидий из бюджета. То есть у нас как бы вот эти кризисные, скажем, явления, которые медленно нарастают, они есть, но их пока что предпочитают игнорировать и так запихивать под ковер, авось пронесет. Дякую вам великі за гэтую размову. Дякую, до сустрэчы. На гэтым ставім кропку ў нядзельным выданні. Жадаю гаспадарству лёгка перажыць спёку. Зычу добрага вечара і ўданага наступнага тыдня. Да сустрэчы.